Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмімся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Гэта люди
бачить Бог, гэта мы, гэта мы. Калі нехта кажа бывай, гэта ще не значыць канец. І хаця ў канвульсіях край, рана канстатаваць смерць. І хаця не відаць куды, і надзея ні на каго, ты паслухай, звіняць званы, гэта з намі гаворыць Бог. Не можа быць сумневу ў тым, што мы, у прынцыпе, не можам жыць асобна ад іншых людзей. Нам патрэбныя кантакты з іншымі людзьмі, ці то і будзе са сваякамі ў нашай уласнай сям'і, або сярод іншай кампаніі сяброў, з якімі мы падтрымліваем хаця б нейкую сувязь. Так, ёсць і тыя людзі, якія хутчэй за ўсё жадаюць жыць асобна ад іншых, дзесьці ў лесе ці далёка ад цывілізацыі ў пустыні, але мы ведаем, што гэта рэдкасць. З хрысціянскага пункту гледжання Бог стварыў нас такімі, каб мы знаходзілі для сябе іншых людзей, з якімі падтрымліваць цёплыя сувязі, з гэтага цешыцца. Калі гаворка ідзе пра Божае царства, то і тут жа заўважаем, што сярод гасподніх вернікаў не можа быць такая сітуацыя, што нехта з іх хутчэй за ўсё будзе жыць асобна, без усякага кантакту з іншымі паслядоўнікамі Хрыста. Часамі чалавек хварэе і не можа хадзіць на набажэнствы. Такая сітуацыя найчасцей з цяжкасцю пераносіцца, і хворы чакае таго моманту, калі зноў зможа хадзіць на набажэнствы і іншыя сустрэчы вернікаў, дзе зможа зноў увайсці ў нармальныя стасункі з іншымі веруючымі. Пры нармальных умовах мы з іншымі братамі і сёстрамі ў Хрысце сустракаемся і адно аднаго падтрымліваем словамі падбадзёрвання і падтрымкі. Чуем пра перажыванні іншых братоў і сёстраў і разам з імі молімся адно за аднаго. Не без прычыны аўтар паслання да габрэяў напісаў, што вернікам трэба збірацца і адно аднаго падтрымоўваць. Пішацца гэтак: будзьма уважлівымі адно да аднаго, заахвочваючы да любові і добрых учынкаў, не пакідаючы свайго сходу, як сталася звычкай у некаторых, а падбадзёрваючы адно аднаго, і тым болей, як бачыце, што набліжаецца той дзень. З таго першага дня, калі царква Хрыстова была заснавана ў дзень Пяцідзясятніцы ў Іерусаліме, вернікі Гасподні заўсёды збіраліся для супольнага пакланення Богу, праслаўлення Яго і для сумеснай падтрымкі ды падбадзёрвання адно аднаго. Гэта працягваецца нават да цяперашняга часу. І мы павінны прылучацца да такіх гурткоў з іншымі веруючымі для свайго духоўнага росту і ўмацоўвання. Калі мы навярнуліся да Хрыста і пачалі хадзіць на набажэнствы да сваёй асобнай суполкі, то гэта Богу падабаецца. З гэтага мы разумеем, што мы гэтакімі іншымі спосабамі разам з іншымі узрастаем і развіваемся ў хрысціянскай веры. Бог увёў кожнага з нас у нейкую асаблівую групу вернікаў, каб мы сярод іх пачалі паглыбляцца ды ўмацоўвацца ў хрысціянскай веры і ў заклапочанасці адно пра аднаго. З хрыстовага пункту гледжання па ўсім свеце ён мае сваіх вернікаў і службітаў. Ён бачыць усю сваю царкву, складаную з тысяч і тысяч асобных суполак і саміх жа веруючых у яго. Гэта аграмадная кампанія людзей у Святым Пісанні называецца целам Христовым. І Збаўца Ісус Христос знае сваіх па ўсім свеце. Часамі мы памыляемся, калі стараемся прыйсці да сваёй высновы,
хто сярод нашых знаёмых і незнаёмых належыць да Христовага цела і царства. Канечне, не дадзена нам гэтае пытанне вырашаць. Хто належыць або не належыць да сусветнай Христовай царквы, рашаецца самім жа збаўцам. Ніхто з нас не рашае гэтае пытанне. Нас павінна цікавіць адно пытанне, менавіта: ці належу я Христу? Ці з'яўляюся чальцом той суполкі і ці выконваю я сваю Богом дадзеную ролю ў той суполцы вернікаў, куды хаджу на набажэнствы і сустракаюся з іншымі братамі і сёстрамі па веры. Апостол Павел меў на ўвазе, калі пісаў першым вернікам у Рыме, наступнае. Ён піша, што мы многія складаем адно цела ў Христе, але кожнаму з нас даецца асаблівае служэнне. І самае важнае пытанне для кожнага з нас у тым, ці выконваем мы свае ролі, вызначаныя Богом для нас паасобку. Давайте праслухаем, як выказваецца апостол Павел на гэты конт. Кажу дадзеную мне ласкаю кожнаму з вас. Не думайце пра сябе вышэй, чым належыць думаць, а думайце сціпла, як кожнаму Бог вызначыў меру веры, бо як у адным целе мы маем шмат органаў, але не ўсе органы маюць адно і тое ж прызначэнне, так і мы, многія, адно цела ў Христе, а асобна мы адно для аднаго розныя органы. І маючы розныя дары, згодна з ласкаю, дадзенаю мне, і калі прароцтва, то будзем прарочыць суразмерна з верою, а калі служэнне, то будзем верныя ў служэнні. Калі хто вучыць, то ў навучанні, і калі хто падмацоўвае, то ў падмацаванні. Хто дае, то ў шчырасці, хто кіруе, то з руплівасцю, хто чыніць міласэрнасць, то з радасцю. Любоў няхай будзе непрытворная. Брыдзьцеся зла, трымайцеся добра, горача любіце адно аднаго ў шанаванні. Тут жа мы заўважаем, што кожны паслядоўнік Христоў павінен разумець, што ён належыць да шырэйшага атачэння людзей. Таму і сказана нам збірацца дзеля того, каб разам і супольна пакланяцца Богу і чуць ягонае слова, маліцца адно за аднаго і духоўна расці ў веры. Это правда, што не ўсе мы будзем прапаведнікамі, якія карыстаюцца асаблівым дарам разбірання і растлумачэння Слова Божага, але гэта не значыць, што нам не дадзена нейкая іншая роля або праца ў мясцовай суполцы вернікаў. Апостол разумее, што кожнага верніка Дух Святы надзяляе спецыфічнай працай, нейкім талентам ці здольнасцю, каб тым дарам абдарамі служыць усяму грамадству вернікаў. Паважаныя браты і сёстры ў Христе, ніхто з нас не павінен думаць, што хтосьці з нас неяк застаўся без дару або дароў, каб служыць іншым вернікам у суполцы і па-за яе межамі. Кожнаму даецца нейкая здольнасць і спецыяльнасць у служэнні. Справа ў тым, што кожны з нас павінен даведацца, якою здольнасцю або дарамі надзяліў мяне Господ, каб імі карыстацца на дабро іншым людзям. Так кажа апостол. Памятайма ягоныя словы, што мы многія адно ў Христе, а асобна мы адно для аднаго розныя органы. Апостол бярэ ў прыклад нашае фізычнае цела і прыгадвае, што нашае цела складзена з асобных членаў. Яны разам супрацоўнічаюць дзеля таго, каб спрыяць нармальнаму функцыянаванню цела. І ён тут жа пераходзіць да думкі, што мы, вернікі Христовы, разам складаем цела Христова. І кожны чалец суполкі адыгрывае сваю асаблівую ролю ў дапамогу іншым вернікам. Кожны з нас павінен прасіць у Духа Святога прасвятлення, каб распазнаць, у чым заключаецца мой асаблівы дар або дары,
якімі я павінен або павінна карыстацца, служачы іншым. Апостол Павел падрабязней растлумачвае гэтую праўду ў першым пасланні да карынфянаў, у 12 раздзеле, дзе мы чытаем, што ёсць адрозненні ў дарах, відах служэння і ў адпаведных дзеях дапамогі. Ува ўсім гэтым трэба памятаць, што адзін і той ж самы Дух Святы дарамі чальцом размяркоўваецца. Што значыць, ён дае кожнаму верніку асаблівыя дары на служэнне іншым у той суполцы, дзе знаходзіцца, гэта значыць, у той суполцы цела Христовага. Кожны павінен прыстасоўваць тыя дары, якімі надзяліў яго Дух Святы, для дабра іншым вернікам. Але таксама трэба карыстацца тымі службовымі дарамі з людзьмі па-за сценамі той суполкі, куды мы ходзім і пакланяемся Богу. І так мы чытаем, кожнаму даецца выяўленне духа на карысць. Бо аднаму праз духа даецца слова мудрасці, другому слова ведання тым самым духам, іншаму вера ў тым жа духу, а яшчэ іншаму дар вылечвання ў адным духу і гэтак далей. Значыцца, калі вернікі застаюцца ў цеснай сувязі з Духам Божым, ён дзейнічае праз іх, што і садзейнічае развіццю веры і ў пазнанні Господа Бога. Апостол Павел кажа, што ўсё гэта робіць адзін і той самы Дух, раздаючы кожнаму асобна, як ён жадае. Як нашы фізічныя целы працуюць у тым сэнсе, што асобныя органы дзейнічаюць і ўводзяць свой уклад для нармальнага функцыянавання цела, то ж самае мы заўважаем пры функцыянаванні цела Христовага. Апостол аргументуе, што цела не адзін орган, а многа. Калі нага скажа «таму што я не рука, то я не ад цела», то гэта не значыць, што таму яна не ад цела. І калі вуха скажа «таму што я не вока, то я не ад цела», гэта не значыць, што таму яно не ад цела. Апостол далей тлумачыць, што Бог размясціў людзей у целе Христовым так, каб яны служылі іншым сваімі дарамі згодна з Гасподняй воляй. Калі б існаваў у іншым целе адзін орган, то не існавала б ніякага цела. Не. Нашае фізічнае цела складзена з розных членаў, так і сярод вернікаў Христовых. Мы ўсе разам уваходзім у склад аднаго цела Христовага. У фізічным целе вока не стане скардзіцца, што рука ёй не патрэбная, але галава нагам. Нават і тыя члены цела, якія быццам бы паказваюць сябе найслабейшымі, насамрэч аказваюцца цалкам неабходнымі. Апостол далей сцвярджае, што Бог сабраў цела, даўшы большую пашану таму, хто мае большую нястачу, каб не было падзелу ў целе, а каб усе органы аднолькава рупіліся адзін пра аднаго. Калі пакутуе адзін орган, пакутуюць з ім усе органы. І калі славіцца адзін орган, разам радуюцца ўсе іншыя. А вы цела Христова і паасобна органы, заяўляе апостол Павел. Ён называе некаторых людзей з асаблівымі Духам Святым дадзенымі дарамі, апостолаў, прарокаў, настаўнікаў, тых, хто карыстаецца незвычайнай сілай, або малітвамі за хворых, праз якія вылечваюцца хворыя, і тых, хто можа падбадзёрваць пакутніка, кіраваць адміністратыўнымі справамі, хто распазнае іншыя мовы і тлумачыць іх на зразумелую ўсім прысутным. Кожны мае сваю спецыяльнасць у служэнні і павінен карыстацца ёю на дабро іншым. І ўсё, што мы, вернікі Божыя, робім, трэба рабіць з любоўю да іншых, асабліва дабратой сёстраў веры. Апостол заклікае нас горача любіць і шанаваць адно аднаго. Калі так будзем рабіць, то суполка нашая будзе ўмацоўвацца і паглыбляцца ў пытанні, звязаныя з нашай верай і са служэннем іншым. Вось у гэтым жа заключаецца воля Божая для ўсіх вернікаў, і гэта
по всем свете. Конечно, мы не можем быть заклопочены всеми верующими по всем свете, тому Бог и дзейнічае ў шматлікіх месцах, где мы находимся со знакомыми нам верующими, с якими мы збираемся для духовной падтрымки. Там же трэба ўвайсці ў контакт з імі сустракацца і пагатоў знаёміцца. Дарагі слухачу, кожны з нас, веруючых у Христа, павінна пашукаць і далучыцца да мясцовай суполкі вернікаў Гасподніх. Калі нікога з такіх не ведаеш, то попрасі ў малітве, каб Господ Бог давёў цябе да такой групы ягоных паслядоўнікаў. Ёсць усялякія людзі, якія такім жа спосабам звярталіся да Господа ў малітве з такой просьбай, і Господ дапамог ім знайсці адпаведную суполку вернікаў, куды пачалі хадзіць на набажэнствы і там же засталіся. Так, сёння святога Пісання мы ўбачылі, што Бог жадае, каб кожны з нас быў у кантакце з іншымі вернікамі. Таму давайте праверым сябе, ці так яно і ёсць у маім жыцці. Думаецца, што большасць з нас у добрых стасунках з іншымі вернікамі нейкай мясцовай суполкі, калі так, то будзем і ў далейшым хадзіць туды, і збірацца для свайго і супольнага духоўнага росту ў веры і ў практычным служэнні адно аднаму. Господи Боже, Ты ведаеш сітуацыю кожнага з нас, хто слухае гэтую праграму. Калі хто пакуль што без кантакту з мясцовай групай тваіх вернікаў, то дапамажы такому знайсці яе. А нам, хто ўжо ў добрых стасунках з вернікамі з нейкай мясцовай суполкі, дапамажы нам служыць ад чыстага сэрца і з вялікай радасцю, якая ўліваецца Духам Святым у нашыя сэрцы. Дапамажы. Амен. Дай нам, Боже, добрий час, як усюди, так і у нас. Ти нагоду не одну, веселись усю радню. Ай диду, веселись усю радню. Ай диду, веселись усю радню. Мова всюди у нас одна, песня всюди у нас одна. Ты, Христос,
Шановны слухачу, шчыра дзякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю. Можаш напісаць ніжэй, па Ютубе, і адправіць мне сваё пытанне або каментар, што своечасова атрымаю. Буду рады атрымаць тваю нататку, і калі трэба, з задавальненнем адкажу. Зычу табе Гасподніх найбагацейшых дабраславенняў, поўнага шчасця і здароўя, гаворыць Юрка Рапецкі.